пачну караценькае уступнае слова з невялічкай дзяржаўнай таямніцы. Гэтая зала упершыню сёння налічвае столькі удзельнікаў сустрэчы менавіта па нашай беларускай лініі, колькі ні разу дагэтуль не налічвала. І не дзіўна. Чаму? Таму што вінаваўцам гэтай сустрэчы з'яўляецца чалавек неардынарны, чалавек-легенда, чалавек, які прысвяціў усё сваё жыццё абароне правоў чалавека, каб мы, беларусы, людзьмі маглі звацца. Чалавек, які правёў за кратамі не адзін год, які ўрэшце рэшт атрымаў свабоду. Я не буду нічога пераказваць з яго біяграфіі. Я думаю, вы яе лепш за мяне ведаеце. А калі хто не ведаеце, у каго якія ўзнікнуць пытанні, ён звернецца непасрэдна да спадара Алеся Бяляцкага, лаўрэата Нобелеўскай прэміі, нашага сённяшняга госця. Калі ласка, спадар. Добрый день, шановные сябры, знаёмыя, незнаёмыя і всіх, кого я вельмі давно ведаю. Тут я з кожным, кого я ведаю, хотел бы и больше часу не посидеть, погомонить. Но вот мы, отрымливается, собрались таким гуртом великим. И передаю просто всем вельмі шчырыя прывітанні, вельмі рады вас бачыць. І по магчымасці мо ёсць яшчэ якія крэслы, каб людзі селі, не ведаю, там нема. Ну, значит, як ёсць, так і ёсць. Калі Валентин мяне прадстаўляў, я яго ведаю яшчэ з канца 80-х, калі мы яшчэ былі значна маладзейшыя. І калі он мне прадстаўляў, он кажа, чалавек-легенда. А я згадваю, значит, калі у 2007 годзе мы абмяркоўвалі тады, увялі крымінальную адказнасць за дзейнасць ад імя незарэгістраваных арганізацый, прыехалі мы ў Магілёў і гаворым са сваімі калегамі, там, праваабаронцамі, іншымі актывістамі, и кажем, что весна вырашила працаваць, не гледзячы на тое, что вот у нас ёсць, мы ходим под криминальной отказностью, мы все равно регистрации нема, но мы далее будем працаваць. А хтось сидит и кажет, ну да, так это же Беляцкий, а кто же его посадит? Ну типа помню. Ну на самом деле посадили, не один раз. Так что человек-легенда, все эти легенды, они ствараются людьми. А все мы как бы живые люди, и все, кто, с кем мы знакомы, ну вот ведая, что эти легенды вельми часто бывают, ну такие, перавялічаныя. А на самом деле все значно простее. Татьяна. Добрый вечер, дорогие сябры, лабас вакарас. Я спадзяюся, што сённяшняя сустрэча будзе цікавай, я ў гэтым не сумнеюся. Мы паспрабуем некалькі пытанняў задаць я Алесю, але паспрабуем таксама зрабіць так, каб вы маглі паўдзельнічаць і каб сённяшняя размова была такой сяброўскай, каб зала таксама была актыўнай удзельніцай гэтай размовы. Але спярша я бы хацела падзякаваць Дэпартаменту нацыянальных меншасцяў Літоўскай Рэспублікі, Дому нацыянальных супольнасцяў, дзе мы сустрэліся, Віленскаму гарадскому беларускаму клубу Сябрына і асабіста яго кіраўніку спадару Валентину Стэху, а таксама Беларускаму дому правоў чалавека, праваабарончаму цэнтру «Вясна», якія былі партнёрамі гэтай сустрэчы, і беларускаму пэну, які я прадстаўляю. Мяне завуць Тацяна Недбай. Арганізацыя, якая была ліквідаваная ў Беларусі ў 2001 годзе і з 22 года дзейнічае ў Варшаве, а наогул гэта адна з хіба найстарэйшая беларуская незалежная праваабарончая арганізацыя, якая была заснавана ў Беларусі ў 1989 годзе. Таксама хочу падзякаваць усім валанцёрам і валанцёркам гэтай сустрэчы. У нас здараліся пэўныя незакрытыя пытанні, і калі я думала, што мне іх давядзецца закрываць самой, моя коллега
казала мне, што палова Вільні заангажаваная ў сустрэчу, і палова Вільні хоча дапамагчы арганізаваць гэтую сустрэчу, і все будуць толькі рады зрабіць штосьці. Таму дзякую вам вялікі, без вашай дапамогі сёння гэта было б значна цяжэй. Ну, мы пачынаем сустрэчу з Алесем Беляцкім, набелістам, былым палітычным вязнем, літаратуразнаўцам, праваабаронцам, дзеячам культуры і нават рэлігійным дзеячам. Тэхнічныя заўвагі. Я прашу не фоткаць залю, мы ўжо некалькі разоў пра гэта абвяшчалі, калі ласка, прыслухайцеся. Тут ёсць людзі з налепкамі не фоткаць, але, магчыма, не ўсе хапіла гэтых налепак, магчыма, не ўсе выкарысталі. Калі ласка, не фатаграфуйце залю без актыўнай згоды удзельнікаў. Можна фатаграфаваць нас, можна ўзяць налепку, калі камусьці трэба, калі хтосьці адчувае такую патрэбу. Што ж, пераходзім да пытання. Імя Алеся, хаця мы, безумоўна, сустракаемся сёння, каб пагаварыць з самім Алесем Беляцкім, каб занырнуць у глыбіню асобы гэтага чалавека. Тым не менш, усе гэтыя гады, пакуль Алесь сидзеў, для мяне асабіста гэта імя было не толькі імя сябры, імя калегі, імя праваабаронцы, з якім даводзілася працаваць, але і своеасаблівым, я прашу прабачэння за гэтае слова, таранам. Імем, праз якое можна было даносіць партнёрам і іншым людзям інфармацыю пра тое, што адбываецца ў Беларусі. І вось жа давайце згадаем, што сёння паводле праваабарончага цэнтра «Вясна» прызнаныя палітвязнямі як мінімум 837 чалавек, а з пачатку прэзідэнцкай кампаніі палітвязнямі былі прызнаныя 4594 чалавекі. Пры гэтым сярод іх не менш як 26 людзей слова у няволі ці з абмежаваннем волі, якія адбываюць хатнюю хімію, і не менш як 128 дзеячаў культуры у няволі. Калі мы кажам пра зняволеных, я таксама заўсёды згадваю пра кнігі, якіх сёння не менш за 336 забароненых кніг. Зараз я зірну сваю шпаргалку і раптам зразумела, што 336 чалавек у нас было на сустрэчу ў Варшаве. Роўненька. 336 забароненых кніг, і гэта толькі паводле двух афіцыйных спісаў, паводле спіса экстрэмісцкіх матэрыялаў і паводле спіса матэрыялаў, якія могуць шкодзіць нацыянальным інтарэсам Рэспублікі Беларусь. Але трэба таксама памятаць, што яшчэ ёсць нефармальны спіс, так званы трэці спіс, які фармуецца на падставе самацэнзуры у тым ліку, і паводле якога ёсць аўтары, ёсць назвы кніг, якія не могуць быць сёння ў кнігарнях, не могуць прысутнічаць у бібліятэках, не могуць выдавацца ў Беларусі. Акрамя таго, згадайма цэлую серыю інфармацыі пра канфіскацыю рукапісаў у пісьменнікаў у турме, і гэта ўсё тыя кнігі, якія не паспелі нават імі стаць. Гэта ўсё тыя рукапісы, которые былі знішчаны, хутчэй за ўсё, але прынамсі на сёння мы не маем да іх доступа і трактуем гэта таксама як забароненыя кнігі. Сёння мы паспрабуем пагаварыць і пра турму, і пра Нобелевскую прэмію, і пра літаратурную дзейнасць, і пра праваабарончую дзейнасць. І я, можа быць, і пачну з турмы, каб як мага хутчэй скончыць гэтай тэмай і выйсці з яе, выйсці з турмы. І згадаю, што ў кнізе, вакол, дарэчы, якой мы сёння таксама сустракаемся, і гэта першая, ужо ў Вільні была прэзентацыя гэтай кнігі без Алеся. Я думаю, што некаторыя з вас там таксама былі на гэтай прэзентацыі. Сёння ў нас такая унікальная магчымасць зрабіць гэта з удзелам Алеся. Алесь, у гэтай кнізе ты апісваў досвед зняволення першага, вось гэтага з 11 па 14 год. І там ёсць шмат і пра ізаляцыю, і пра тыя умовы ўтрымання. Што змянілася ў параўнанні з сённяшнім унутры пенітэнцыярнай сістэмы і як з перспектывы існавання сістэмы, як з пункту гледжання чалавечага стаўлення гэтых ахоўнікаў, як з пункту гледжання стаўлення іншых вязняў, з пункту гледжання існавання самой сістэмы. Што змянілася? Што сёння ёсць адрознага? Я особенно хочу повітаць всіх, хто сидел в белорусских турмах, кто тут зараз знаходится, и Макса, и кота Шерага, и іншых, кто тут есть. Вы все как бы пережили то, что... Мы все пережили это то, что было, зараз вот на воле, и сапраўды яшчэ багата хто знаходзіцца ў турме, з тых, з кім мы там былі.
Ну, будем спадзявацца, што не выйдуць хутка. І у кожнага у нас свой асабісты досвід гэтага адсідкі, таму што там ты застаешся сам адзін фактычна насупраць этой сістэмы, хаця ёсць у цябе і кантакты, там і людзі, і якія цябе падтрымліваюць, і ну, той же час ты все роўно ты адзін там. Ну і ўжо насколькі цябе хапае там цвёрдасці, сілаў, вось, ты з гэтай сістэмай маеш дачыненне. Ну, мы ведаем, што ёсць выпадкі, калі людзі здаюцца, але я заўсёды глядзеў на это з подзівам, што ў беларусаў мала такіх людзей, якія вот взяли і перакінуліся там. Іх можна пералічыць на пальцах адной рукі, а все астатнія трываюць, церпяць, сидзяць гадамі там. Кожны задае пытанне там і пытаецца адзін аднаго, калі это все скончыцца, но тым не менш ніхто не, пераважная большасць, ніхто не ідзе на супрацоўніцтва, ніхто не падымае белый флаг, ніхто не капітулюе. Вось, это такая наша упартая рыса і цвёрдая рыса, она мяне заўсёды захапляла. Вось. І, конечно, я заўсёды адчуваю у палітзняволеных беларускіх, ну, і сваіх сяброў, і сваіх братоў. Вось. Сапраўды, калі параўнаць вось гэтую турму, калі я зараз быў у зняволенні, это 4,5 гады, з 21 года, з ліпеня па снежань 26-го, з першым тэрмінам, а гэта жнівень 11-го і па чэрвень 14 года, то багата што было падобнага, і ты трапляеш, як бы, ну, фактычна туды, дзе ты быў. Асабліва, калі вот побач камеры, дзе ты сидзеў, ведаеш, што вот яшчэ праз камеру ты там быў 10 гадоў таму, а зараз ты тут. А яшчэ калі сустракаеш там начальніка турмы, які зараз бібліятэкарам ходзіць, кніжкі раздае, і он на пенсіі, але не можа аторвацца, так сказать, ад этой турмы, он уже его все жыццё звязано з этой турмой. Ты ему там кажаш, а як там, а што там, і он тебе пазнае там смутна штось, хаця его 1000 прайшло там перед вачыма. Ты адчуваеш, што гэта, ну, фактычна вельмі багата, што таго самага, і такого пастаяннае адчуванне дэжавю у меня было. Вот. Ну і зразумела, што першая турма дала досвід ужо, як там себе паводзіць, што гаварыць, што, ну, тут в этом плане мне было прасцей, чым іншым. Ну, значна, пераважная большасць беларускіх вязняў, якія першы раз потрапілі ў зняволенне. Вот. І калі параўноўваць все ж такі, першы гэты тэрмін, улічваючы, што мала было палітзняволеных, мы сидзелі по адным у калоніі. Я вот на Бобруйскую колонию я был один. Это зараз скажи кому, так не поверить. А зараз я сидел в городской колонии, там до 50 человек доходило. Там от 20 до 50. Это вот наколькі уже іншая ситуация. То тады они на нас выпробовывали только свои там гэтыя методы. И я ведал, что раз на месяц у меня порушение будет, что бы я там не робил. И раз на месяц меня заведут до начальника колонии, який скаже, Беляцкий в последний раз, ну все, ну и все это кончалось как бы вот так, то зараз уже колонии и стали больш жорсткими, и в дачыненні до палітычных зняволеных там выпрацавана целая система подавления морального в першую чаргу, ну и катаванняў, звязаных с холодом, вось, в першую чаргу, вось, тому что трымаюць в СІЗА, звычайна там, вельмі часто, калі няма ацяплення, просто людзі мерзнуць, там спаць немагчыма, і это дзень за днём, а можа быць і месяц за месяцам, і все это як бы спрабуйце забіць там як чалавека, калі ты уже ні пра што не думаеш, толькі сагрэцца там. Хутчэй бы дачакацца там, калі табе абед прынесуць, і вечеру там, каб пагрэцца хаця бы ежай, вось, таму што весь астатні час ты мусіш хадзіць, там присідаць, аціскацца, ночью спаць немагчыма цябе калоціць, вось так, буйнай дрожжю. Ну, а яны нормально, они глядят, чем это скончится. Мы ведаем, что для некоторых наших сяброў, знаёмых, это скончылася трагічна, хтось і памёр в турме, менавіта з-за нечалавечых абыходжанняў і не за аказанне ў час медыцынскай дапамогі. Вось, это таксама практика зараз паўсюдная, они просто не лечаць, они просто глядят, ну, таблетки там, в лепшым выпадку, там, и глядят, что с тобой будет, там, як ты там далей себя будешь поводить. Ёсць здоровье, выживешь, нема, ну, уже, что, вот такая ситуация. Вот, и это спресс, и это ёсць, конечно, нечалавечае
катаванні, нечалавечыя такія паводзіны в адносінах да палітвязняў. Вось. З другога боку, калі в атрадзе 3-5 палітвязняў, там в зоне их там 30-50, то ты заўсёды, ну, я, напрыклад, адчуваў, што заўсёды магу інфармацыю нейкую взяць, мне заўсёды штосьці раскажуць там. Замест здоров, першае пытанне, якія навіны там. Вось. Ну і все адзін аднаго расказвалі, таму што мы сидзелі там поўнай ізаляцыі, зноў жа, калі першы тэрмін я атрымліваў, бывали такие дни, там по 500 листов. Вот мне одному столько, а колонию вот столько, все, 2000 человек, 2 раза меньше. Там. И все так глядят, кто им такие, что вы столько пишут. Вот. И за первый час я отримал 30 тысяч листов и поштовых. Приносили просто, ну, вот, каждый день и постоянно. Это была мощная моральная подтримка. Ты отчувал, как на крылах там. Это меня выбудовывало такую оборону, что я там, ну, просто меня никто там не мог подвести до меня, потому что я был обороненный всем этим аурой этой, вот, подтримкой, звонкой, солидарностью этой. Зараз это все закрыли. Как началась война, переписка фактично скончилась. Ніякія листы не доходили, только мне доходили от жонки, один, может, з 3-4, там, ну и таким же чином мои листы доходили. В 25-м году вовле все спынилось, что дочинение до меня, я отримал только один лист за 25-й год. Вот, то натурально ты новины там ловишь с российской телевизии, Скобеева, это значит зорка, так сказать, нашего, так сказать, экрана, ось, тюремного, ось, и мы там сидишь, слухаешь и спробуешь там нечто достать с этой информации. Так как в советские часы там читали газеты по Мишратков, то мы зараз так сидели, слухали, ну, вот, эти российские передачи. Ну, а белорусские передачи глядеть вовле немагчыма, потому что коли ішоў азарёнак, адразу зняволеныя это выключали сами, ну, звычайные зэки выключали там с матами, не, это немагчыма, все это нам не трэба. Ну, а российские, отповедно, читали по Мишратков. Что рабілася за межою, як ідзе тут жыццё, что рабілася з весною, я практично ничего не ведал. Коли нас уже выпускали, я выходил, ну вот выпустили, я думал, ну что там с весной, ну 5 человек, ну 7 там может, да. Ну коли я бачу, что весна как бы живее и активно працує, я таки задоволенный был, ну, нормально, все как бы абсолютно не шикарная картина. И каждый день ты доведываешься что-то новое, потому что на этот час просто вся информация белорусская от тебя была отсята, отрезана. И эту книжку я убачив один раз подчас суда, мне тихенько показали и сховать. Ну, як бы я зрозумів, що, ну да, есть некая книжка там, ну, але так само не веду, что за книжка, як она там, что там. И коли я уже на волі прогортав яе, она зроблена професійным, от, дякуючи Тетяні, она як бы все, что было там лишнего, выкинуто, засталась такая довольно динамичная фабула, тому ее можно читать, и я вот сам читаю, думаю, неужели это все писал? Ну, мабуть, так, потому что фактично там, ну, вытеснуто все, что было написано за 25, а то и за 30 годов, ну и склалась такая, в принципе, ну, правооборонча, можно сказать, детектив, да, ну, коли все одно за другими, вот ты бачишь, як это життя проходила апошнія гады. Вось, таму турма зараз гэта месца катаванняў, гэта месца выпрабаванняў. І нават тыя людзі, якія кажуць, што нас там, ну, не шыпалі, што мы там прайшлі больш-менш лёгкі гэты варыянт. А ёсць такія, якія не вылазілі з ПКТ, ШИЗА, таксама гадамі там сидзелі. У кожнага тут быў розны лёс, но на сегодняшний день белорусская турма это взяла все самое горшее, что было с советской турмы. Ну вот так неяк мы это все вымушенные были переносить. Як и первый раз я казал, что мне як посадили, так и выпустить. Тогда просили написать помилование. Я кажу, не, я в этой огульне гулять не буду. Вот вы посадили, вы выпускаете. Все, ваши проблемы. Так и другий раз атрымалася то же самое, хоть там нам дали велизные термины, там 10 годов, я иду таки рады суда, а мне пытаются, что ты смеешься, там, ну это, значит, со мной сидит, скажут, что ты такие веселые, я кажу, так меня же прокурор просил 12, а дали 10, уже есть чему порадоваться.
Но на самом деле, конечно, я не верю ни секунду, что мы отсидим весь этот термин, хотя, щиро кажучи, мы, ну так атрымалася, что пачалася война, и все белорусские проблемы разом с нами, они дошли кудысьці на другий план, и, ну, вся эта справа заморозилась, вот, с нами, с полезняволенными, вот, и атрымалася, что, ну, рэшце-рэшт, да, это уже, коли термины пошли 4 года, 5 годов, вот, как зараз наши там коллеги, сябры уже, это уже серьезный кавалок життя, який тебе забирают, ну, и взамен ничего не дают. Ну и апошнее назирание про турму, что меня там мацавало, ну то, что ты там все равно живешь. Як бы там ни было, у тебя одно житье, ты его проживаешь, но ты его проживаешь. Ты можешь его тут пропивать, прокалывать на свободе, а можешь там сидеть и сидеть за, ну, хорошую справу, так бы мой, за Беларусь. Тому просто вот такое отчувание, что главное нормально проживать это житье, вот не тратить оно, яго або куды, по-пустому, оно у тебя одно. И мы его там не тратили надарэмна. Багато хто з полезняволеных, з маладзейшых пыталіся у меня, Олесь, а ці, ну вот, не дарма мы тут сидим, ці не дарэмна мы страдаем. Там несколько человек у меня про это все спрашивали, но пыталіся. Я заўсёды казаў, не, все нормально. Мы як бы робім свою справу, хоць здаецца, мы нічога не робім, але мы яе робім. Ось. І галоўнае было вытрымаць гэты вось час, і мы его вытрымалі, ну і будем спадзявацца, што яшчэ раз скажу, што наши сябры, якія яшчэ знаходзяцца там, таксама неўзабаве выйдуць.